Наконт субтытраў або субцітраў, каму як падабаецца. Выходзіць зараз другі сезон Фалаунта ад Тимати Клемента ў беларускіх сабах. Калі ласка, заходзьце на скрынку, глядзіце. Скрынка.com. У нас яшчэ ідзе і ўсё яшчэ раз'ёбывае, што я думаў, што скрынка гэта тыя, хто робіць легальны контент. Простое, што есть. А потом ты зайшоў у раздзел праваўладальнікам. Вы мне сказалі зайсці. Давайте. Так. Гэта было файна. Такі Big Boss is back in town. Big Dick is back in town. Ад майго роднага гуку ідзе збор на дубляж Вялікага Марці. Так, я заставлю спасылку ў апісанні. Калі што, гэта фільм, кажу, што вельмі файны, пра то, як хлопец выбіўся ў людзі праз настольны тэніс. Вельмі хачу паглядзець, бо я абажаю настольны тэніс, я сам гуляю. Я таксама гуляю. Я Я зараз офлайновую секцыю шукаю для настольнага тэнісу, каб паставіць, тыпу, выправіць тое, што я навучыўся гуляць на вуліцы, але я б хацеў крыху болей прафесіянальна гэта рабіць, таму што я зараз гуляю настольны тэніс у VR, 11 Table Tennis, які сімулятор тэніса агулам. І там ёсць такія чувакі, ну, тыпу, з якімі немагчыма змагацца, яны просто вельмі тэхнічныя, іх немагчыма ніяк не падлавіць, ну, тыпу, з імі толькі тактыка. Хочу. Возьми VR гомзіка і пагналі гуляць свой 11 Table Tennis. У нас раней было 2 VR, мы один VR бралі ў Вадзіма, і мы увесь ты год, усю тую зіму, кожны дзень гулялі з жонкай ў 11 Table Tennis. Просто у нас, калі ты памятаеш, вось тая кватэра, дзе ты калісьці быў, дзе вы ночылі, ты памятаеш, на даволі буйна, адзін чалавек знізу стаяў там, а другі па ступеньках наверсе. Вось, і там такія зарубы былі, ты вось просто сабе не уяўляеш, мы просто усе мокрыя, без сілу выходзілі. Вельмі файна. Это круто. Ну, мне я кайфую ад, ведаеш, сапраўднага. Але плюс віртуальнага ў тым, што не трэба бегаць па шарак кожны раз. Ну, хутчэй, плюс у тым, што зараз, я не ведаю, як у вас там, у Польшчы, тут даволі складана з гэтым, то бок, вось тое, што я знайшоў, яно знаходзіцца толькі ў цэнтры горада, і там знаходзіцца, тыпу, як спартовая, я не ведаю, тыпу, ведаеш, тыпу, аграменны ангар, і там усё, тыпу, і звычайны тэніс, і настольны тэніс, і там і каток ёсць, і гэтак далей, і гэтак далей. І вось кожны раз туды ездзіць, каб пагуляць у настольны тэніс, хуй ведае з кім, таму што ў мяне няма таго, хто б са мной ва офлайне бы гуляў кожны раз. У мяне таксама быццам бы ёсць. Да жонку падлучае да гэтага. Мы гулялі, але у мяне ёсць яшчэ адзін спарринг-партнёр, які марозіцца. Ён зразумее, пра што, калі ён паслухае гэты падкаст, ён хутчэй за ўсё паслухае. Без імён. Без імён. Вось. Так, настольны тэніс гэта топчык, пра яго будзе фільм. Я вельмі хачу паглядзець гэты фільм. Я яго нават дадаў сабе ў спіс на прагляд, а потым даведаўся, што МРГ будзе рабіць агучку. Я такі, я лепей пачакаю. Я хачу тады адразу паглядзець па-беларуску. Што яшчэ? Нядаўна выйшаў таксама ў субтытрах у субтытрах і ў агучцы «Драпежнік небяспечнай землі» 2025 года, і гэта быў эпік фейл для мяне, бо я глядзеў па-украінску. Прабачце. Я забыўся абсолютно, што ён, оказывается, ёсць. Зрада. Мне трэба выбачыцца перад суполкай Зянне, дайце мне іх сацыяльныя сеткі. Я пытаў, тыпу, ці ёсць, гэта яшчэ адна суполка. Дзякуй, што вы ёсць, што вы робіце гэтую справу. Вось, яны робяць сабы, агушку таксама. Але я не ведаю, як знайсці іх там спіс працы, як на іх выйсці абсалютна. Яны просто ёсць.
Так что я не ведаю, это такие некие шэрыя кардыналы. І літаральна сёння, вось сёння мы записываем 18 у нас студзеня, прывіт у даспехах. Гэта мы любім. Ты маеш на увазе аніме ці фільм? Аніме. Аніме. Выйшла анімешка па-беларуску. Я не ведаю, ці ёсць сабы, ну быў заказ на агучванне. Я столькі разоў глядзеў, што тыпу мне я задаволеным так. Слухай, а дзе глядзець? Гэта напэўна гэта будзе адзіная анімешка у гэтым годзе. Ну ладно, не адзіна, які я хочу паглядзець, бо мне вельмі падабаецца вось гэты стары стыль. Блин, ён такі нейкі, не ведаю, на мою думку, трушны, і ён мяне не вар'юе. Я не вельмі люблю анімэ увогуле як анімацыйны, як стыль малявання, ну як там малёўкі. Вось, ну не вельмі люблю. Асабліва вось чаму я не змог даглядзець нармальна пакемонаў. Ну мяне блях, я з дзяцінства не магу гэта пераносіць. Гэта нешта, не знаеш, не па-рускі гэта. Прабачце. Ось, ну не ведаю, як яшчэ гэта сказаць. Ну не маё. Але трэба паглядзець Ghost in Shell. Яшчэ Devil May Cry трэба паглядзець. Ай, ну хер ведае. Ой, Я спрабаваў магічная глядзець. 9 выходзіць. Боже мой, мне няма часу глядзець ўсё, што я хачу. Урэшце мы атрымалі вось столькі контенту, каб мы не маглі увесь глядзець. Странней, тыпу, годзе ў 2000... мы самі ствараем контент. Годзе ў 2018 тыпу гэта была сапраўдная праблема. Ну, ёсць. Каб нешта асабліва новае. А што было ў 2018 годзе? Было шмат беларускамоўных падкастаў? Не. Было шмат контенту? Наколькі я памятаю, у 2018 годзе не існавала ніводнага беларускамоўнага падкаста. Ну, радуюся. Былі радыёшоу ад розных... Яны выкладаліся на падкаст-пляцоўках, але гэта не тое, каб стандартныя падкасты былі. Таму, ну, так, былі радыё-падкасты, тыпу, як радыё-падкасты. Так, такія і ладзяць сёння. А вось такія вось, як проста сабрацца патрындзець, не зусім. Гэта факт. Я на мінулым тыдні паглядзеў гісторыю пра тое, як увогуле ўзнік падкастынг, на жаль, на расійскай мове. Ад беларуса. Мае выхаёсе. Ну, малайчына, насамрэч, дзякуй, што зрабіў. Вельмі так, ну, без вады. І цікава. Мне здаецца, мне нехта кідаў гэты відос паглядзець, але пакуль... Ну, здаецца, гэта быў я. Я просто збольшага неяк ведаю, як з'явіўся падкастинг, таму што вось... Я просто трапіў, гэта, скажам так, блогер, які пачынае, і я такі, ну давай пагляджу. І ён файна зрабіў. Гэта яго першы відос, які ён зрабіў, вось, ну, не зрабіў, а выпусціў у паблік, так бы мовіць. Але файна зрабіў, малайчына. Для мяне падкастинг пачаўся на AirPodзе годзе ў 2009. Гэта быў радіо Т, які, дарэчы, існуе да сіх. І большасць падкастаў, якія я слухаў тады, ну, тыпу, вось, адзін радіо Т дажыў, астатнія ўсё памерлі. Потым была адавая кухня, у свой пэўны момант яна таксама закрылася, а потым яны ўсе разам і зіханулі, просто пасля пачатку вайны. Блядь, як так-то, ну? Так. Ну, кароч, шмат, было раней шмат вельмі прышпільных праектаў. Быў падкаст, тыпу, «Сквозь воду». Называўся, гэта быў такі атмасферны прышпільны падкаст пра тое, як чувак распавядаў, як ён ходзіць у турыстычныя паходы. І што ён там, ну, тыпу, вось монакаст такі. Куды ён знік, я таксама не ведаю. Дарэчы, вось, пакуль не забыўся наконт падарожжаў, ёсць файны блог у інсце, называецца The Bearded Wanderer. Барадаты варушняк, па-моему, яго завецца. Ён гэта мужик, які вандруе адзін і водзіць групы людзей у вандроўкі пешыя па Еўропе,
у Турцыю яго ён зараз збірае тур на лікійскую сцежку. Нават ведаю, што гэта. Вось. Можа, быў? Не. Вось. Ён... У яго ёсць патрыён, можна зайсці да яго там падтрымаць. Ён раздае парады, ён вядзе соцсеткі вельмі актыўна, на яго падпісаны, таксама яго рэкламіў. Ён зараз знаходзіцца ў Польшчы і можна, калі што, можна з ім нават будзе сустрэцца. Ён арганізоўвае такія вось як бы... Я да вас прыеду, раскажу, як я вандрую. Вось такого вось плана. Монакасты, так бы мовіць. Вось. І у весну ён выбіраецца ў тур па лікійскай сцежцы. Вельмі класна, з цудоўнай беларускай мовай. Хлопец, ну, я сачу актыўна. Просто цікава паназіраць, ведаеш, як могуць жыць людзі, якія там, ведаеш, а у мяне ёсць 200 евро, я поеду, блин, у тур. Ну, я такі, блин, пакуль у мяне там не будзе ў 10 разоў больш, я нікулі не поеду. А мало ли што? А раптам я, і у мяне трывожнасць, ведаеш, уключаецца, і я такі, я не магу, я не такі чалавек, каб кінуць усё, і ведаеш, такі, піу! Это просто, нет, мне ўсё, мне трэба, каб тук-тук-тук-тук было. Сярод маіх знаёмых ёсць такія людзі, якія, ведаеш, тыпу, я пазнаёмілася з хлопцам з Тіндера, таму я заўтра лечу ў Афрыку. Вось, тыпу, тут такія. І ім нармальна, тыпу, яны выкладаюць, ведаеш, тыпу, вясёлае жыццё, як яна вярнулася? Ну, у сэнсе, яна жывая? Яна жывая, але... Ну ладно, я не буду тут гэта асабістыя усе рэчы распавядаць. Просто яна потым прылетае ў Афрыку, і 50 еўра на кармане, з 50 еўра яна сябе адчувае, як гэтыя чувакі з еўратура, якія прыехалі ў Браціславу. Таму вось так. Кароч, прывітанне, першы гікаўскі, не памятаю, які выпуск. Вось, сёння у дваіх. Сёння пра звычайныя гікаўскія і не толькі гікаўскія навіны. Лёха, прывітанне, даўненька не бачыліся, гэта рады бачыць. Усіх вітаю, я завіс. Вось, сёння мы будем... Частка для патрона, напэўна, ўжо скончылася, таму, калі вам цікава паслухаць пра плёткі, навіны, агучвання і нашыя балячкі. Дарэчы, сёння мы пра іх не размаўлялі чамусьці. Так. Ну, мы размаўлялі, але засталося не пад запіс. Вось. Так. Карацей, вось, подписывайтеся на частку для патрыёна. Будзем удзячныя, як мінімум. Хутка, так, 2 лютага трэба плаціць за RSS і за вось увесь падкаст-хосцінг. І у гэтым годзе я буду вымушаны пераязджаць са свайго падкаст-хосцінгу на іншы падкаст-хосцінг. Там трэба і грошы, і пераносіць гэта ўсё, і са статыстыкай трахацца, таму гэта... Я там недзе у тэлеграм-канальчыке зраблю пост з просьбай аб падтрымцы. Вось, але не ведаю, ці нехта падтрымае, ці не, але буду максімальна ўдзячны, таму што не танна. Я пашару. Не танна. Слухай, я быў вымушаны набіць... Бляха, у меня такі пік-фейл адбыўся. Я, ось, реально ёсць прымаўка скупы плаціць двойчы. Як будзе тут? Не скупы, а... Ведаеш, колькі разоў я на гэта вось просто попадаў. Гэта як той мем. Гэта настолькі відавочная пастка, што я траплю туды просто з прынцыпу. Вось гэта літаральна я, блядь. Карацей, ёсць стартап. Ну як стартап, ім ужо 2 гады. Якія распрацавалі аналог Captions. Ну, хто не ведае, Captions, гэта гэта нейрасеткавая штука, куды ты заладоўваеш відос, і ён табе дадае аўтаматычна субцітры на відео. І там ёсць беларуская мова. У Captions ёсць беларуская мова, яна працуе файна. Хто б што не казаў, мне здаецца, просто... Нормально, агулам просто нормально, не сказаць, што файна, там ёсць і апіскі, і па-іншаму не ідэальна, але вось, ёсць яшчэ іншая штука, стартап Верба, украінскі, або Верба, напэўна. Ён ёсць толькі на iOS, і я такі паспрабаваў, я такі прикольна працуе, горш за Captions, і я такі, ну, я набуду, тыпа, яно каштуе амаль у 3 разы танней на год.
Я такі, я набыў на год адразу сабе подпіску, пачаў карыстацца, я лох, я тэсціраваў на кароткіх відосах до 10 секунд. До 10 секунд, ведаеш, калі там не шмат тэксту, калі там няма вот такога вось тэмпу вымаўлення, вось як я зараз вот гэта вось гавару, яно працуе, ну, ок. Там ёсць што правіць рукамі, але, ну, як бы, я такі, ну, за гэты кошт нармальна, тыпу. Ось, один раз схадзіць у краму, як бы. Але я пачаў карыстацца нармальна, там, ведаеш, відос хвіліна, 2, і он просто сыпецца. Я пішу у падтрымку, так, кажу, што у вас гаўно працуе. Ну так, я перадам распрацоўніку, я такі, блядь, я ведаю, што гэта значыць. Ну просто, ну, я ведаю, што як максімум вы завядзеце тікет, які просто дзе-небудзь згіне ў вашым вашай жыры. Які продукт просто так, у вонду перавядзе там падчас наступнага грумінгу, потому што яны будуць глядзець на статыстыку, што беларускую мову абірае 1,5 чалавекі ў іхнім стартапе. Бо яны канцэнтруюцца на англу, іх вся рэклама на англа і украінамоўную аўдыторыю. Пра беларускую там увогуле аніводнага поста няма. Я праглядзеў. Я ж такая поскудь. Ось, я такі, ну, ладно, хай гэтыя грошы пойдуць там, не ведаю. Кароче, подпіску ад Верба не набываем. Для беларускай мовы не, для, ну, англійскай там, блядь. А ты зараз айфонам карыстаешся? Ёсць расійская. Ты ж зараз айфонам усё яшчэ карыстаешся, ці не? Да. Ёсць рэчы, які мне не падабаюцца, але з імі можна жыць, і па сутнасці бяручы пад увагу, колькі каштуюць сённяшнія флагманы ад Китая, блін, а не ад Самсунга. Нават. Гэта даволі недарагая мабіла. Калі ты хочаш просто ўзяць сабе штосьці, каб яно працавала, бяры і яно будзе працаваць. І пераход з Андроіда на iOS, перанос праграм, паролей, то што аўтэнтыфікатару, за што я вельмі баяўся, прайшоў вось так. Безбалючым, звычайна. Безбалюча, абсалютна. Гэта тое самае, як перанесці сістэму Google аккаунт на іншы Android телефон. Тое самае. Падобна. Ты яшчэ, здаецца, не пераносіў ніколі інфармацыю з айфона на айфон? Таму што там гэта адбываецца, тыпу, тебе вось ляжыць адзін айфон, ты врубаеш іншы айфон, і ён табе піша, побач знаходзіцца айфон, ваш ты такі, так, і ўсё, болей нічога не трэба рабіць само. Я пераносіў з 13 на 15. У жонкі была старая мабіла, потом з'явілася новая, я такі, ну, дай-ка я зраблю, мне было самому цікава. Так, ёсць і ёсць. Прыстільна. Ладно, і я такі, ну, гаўно працуе, я быў вымушаны набыць падпіску на Верба, того што, блядь, яна працуе нашмат лепей і даражэй. На Captions. Так што Captions для беларускай мовы на сённяшні момант, напэўна, самы зручны варыянт. Гэта я не раблю. У мяне у планах, я вельмі даўно адкладаю гэтую тэму, я хачу запусціць TikTok. Вось. Я наглядзеўся на прыклады, там блогерка ёсць кавалачык жыцця, напрыклад, вось. І у яе гэта вельмі цікава атрымліваецца. У мяне таксама ёсць думкі, што запусціць, і я гляджу ў той бок, але як толькі я думаю пра тое, што мне прыйдзецца нешта мантаваць на тэлефоне і дадаваць там гэтыя ёбаныя субтытры. Абавязкова трэба субтитры. Усё ўнутры, бля, перагортваецца і... Ну, Лёша, гэта асобны кавалак працы, на які табе патрэбны час і сіл. Таму што увесь гэты SMM, ён адбірае вельмі шмат часу. Нарэзаць, зрабіць, прыдумаць, смантаваць, усё. О, боже мой. Ну, тыпу, тумач насамрэч. Ну, вось неяк так. Буду неяк змагацца за гэта ўсё. Кароче, 2026 у нас пачаўся афіцыйна. Вось, гэта, як, дарэчы, у нас пачаўся 5-й сезон падкаста, можна пахлопаць. Вось, мы малайцы, мы ўсё яшчэ жывыя. 2026 пачаўся са скандала. Вось. Якога? Дзе? Якога? Грок. Твиттер. Вось зараз, які называецца X, у яго была дададзена дзякуючы гроку новая функцыя, якую ўжо назвалі нудзіфікацыяй.
у час пачатку снежня 2025 года ён пачаў вось увесь X пачаў крыху ёбнуцца вось у гэтым плане, таму што пачалі з'яўляцца людзі, якія прыходзілі просто ў каментары да дзяўчын з просьбай, напрыклад, зрабіць тую ці іншую дзяўчыну у бікіні ці просто у якой-небудзь бялізні вельмі маленькай. І гэта ўсё, і ён гэта заўжды рабіў. То бок, канешне, былі мемы, дзе там Трампа перапраналі у бікіні, ці там Ілона Маска пачыналі у бікіні перапранаць. Зараз працягваюцца мемасы з тым, што там, напрыклад, Трамп і Эпштейн на фота, і яны, тыпу, убяры педафіла з гэтай фатаграфіі і убіраецца абодвух адразу. І усялякае такое. Гэта мемна, гэта добра. Так, але, канешне, функцыя была максімальна спрэчная, і максімальна спрэчная яна праз тое, што, па-першае, вельмі всраты дызайн у функцыі, то бок літаральна няма ніякіх абмежаванняў для карыстачэй, яны прыходзяць і, ну, вось гэта ж мара дзяцінства 12-13гадовага хлопца, каб атрымаць чыесці голыя фотаздымкі вось просто так. Яно вось на тыпу на месяц ператварылася ў гэта. Прычым нават у тых карыстачэй па фота якіх было дакладна бачна, што ім меней за 18. То бок вось гэта такі сур'ёзны маркер для краіны, для любой краіны, для любого государства, яно просто тыпу, як толькі пачынаецца нешта сексуалізаванае да чалавека, якому меней 18, краіна прыходзіць і пачынае апіздзюліваць. Таму 8 снежня адразу же еўрарэгулятары запрасілі ад X захоўваць усю дакументацыю, таму што яны распрацоўваюць зараз закон аб спажывецкіх карыстаннях сацыяльнымі сеткамі і штучным інтэлектам, якія знаходзяцца ў іх. Вось, і на дадзены момант яны павінны захоўваць усё, што ў іх ёсць са снежня 2025 па канец 2026, бо яны нарваліся на вельмі моцнае разбіральніцтва ў Еўропе, і хутчэй за ўсё X будзе аштрафаваны на адсотак ад свайго усіх грошай, якія знаходзяцца ў звароце, то бок гэта будзе вельмі сур'ёзны штраф, гэта нешта накшталт, ведаеш, там тыпу 2 мільярда даляраў. Вось прыблізна такія штрафы чакаюць. Таксама у брытанскі Авком адразу адкрыў расследаванне ў межах онлайн Safety Act, што таксама пагражае даволі моцным штрафам. Паўднёва-ўсходняя Азія таксама пайшла крыху іншым шляхам. Там тыпу Індонезія і Малайзія просто абвесцілі пра тое, што яны блакіруюць грок. Яны не заблакіравалі X сам. Яны заблакіравалі толькі грок у ім і дакладна вось гэтую функцыю яны адключылі. Праблема максімальная ў чым? Праблема не ў тым, што з'явіўся нейкі вось гэты нюдифікатар, які разапранае жанчын ці не толькі жанчын. Праблема ў тым, што яно ўбудавана ў сацыяльную сетку, у якога 112 мільёнаў актыўных карыстальнікаў штодзень, і гэтым можна адразу дзяліцца і атрымліваць з гэтага гэтую манетызацыю. І людзі ўжо паспелі на гэтым пазарабляць, таму што калі ў цябе купленая гэты галочка у X, то ты можаш ужо манетызировать свае пасты. І гэта працавала ў дачыненні і да знакамітых людзей, і да незнакамітых людзей. Кароч, даволі складаная уся гэтая тэма, канешне, і абсалютна неэтычная. Абсалютна неэтычная, правильно зрабілі, што заблокавалі. У мяне ёсць прыклад. На дадзены момант ці што функцыя цалкам адключаная, Маска яе гадаў адключыць ад грэха падалей. Даўно пора было. Увогуле, навошта трэба было рабіць? Навошта трэба было навучаць мадэлі на тое, каб яны маглі перамалёўваць маленькіх дзяўчынак? Гэта рай для педафілаў.
прабярыце педафілаў з гэтай фатаграфіі. Правильно. Бярыце педафіла з гэтага падкаста. І так, оп! І ўсё, і няма вядучых. Так. Вядоўцаў. Вось. Што я б хацеў дадаць? Хіба што нічога. Ты разумееш, што чым больш генерыцца полуголых дзяўчат, тым даражэй растуць цэны на аператыўную памяць. Ды і не толькі, Гэта ж прапарцыянальна проста, як бы. Улічваючы тое, што зараз гэтая аператыўка патрэбна нам не толькі вось у звычайных спажывецкіх мэтах, то яна ж ідзе, там, напрыклад, зараз робяць, хер з ім не толькі тэлефоны. Напрыклад, ёсць халадзільнікі, тыпу, у іх зараз убудоўваюць AI. Сур'ёзна, ёсць такое. Дзякуй, не трэба. Так, і вось за конт усяго гэтага у нас пачне расці кошты на ўсю тэхніку, якая толькі ёсць, нават там тыпу на звычайныя кафеваркі, таму што ў іх таксама выбудоўваюцца нейкія. Кароч, гэта ўсё нас вядзе да вельмі дзіўных рэчаў. Плюс яшчэ тут трэба разумець тое, што рэгулятары, яны зараз сыходзяцца вось толькі ў адным, што трэба вось весь консюмер AI рэгуляваць не пасля мадэрацыі. То бок раней, як гэта было, ты пісаў пост у Facebook, ён патрапляў на мадэрацыю, і калі яны лічылі, што там нешта такое ёсць, яны яго выдалялі. Зараз гэта не працуе, таму што контент вельмі хутка разлятаецца, дзякуючы і шыі, і дзякуючы шыі за конт таго, што падборкі з'яўляюцца, і вось рэкамендательная сістэма пачала працаваць вось па-іншаму зусім. І хутчэй за ўсё зараз гэта будзе рэгулявацца актамі, і яны проста будуць павінны забараняць яшчэ на этапе стварэння гэтага. То бок павінна, а гэта яшчэ раз, гэта будзе не танна, гэта будзе яшчэ даражэй. Таму, канешне, ўсё даволі сумна выглядае. Гэта ўсё сумна. Можа быць, гэта ўсё ж такі робіцца дзеля высокіх мэтаў, не каб перапранаць Трампа ў бікіні. Вось, бо штучны інтэлект, ён жа дапамагае і ў рэсорчах, там, у медыцыне, у біялогіі, і так далей. Я нядаўна рыўся, па-моему, Віталій Ляхновіч у сваім падкасці яшчэ расказваў пра тое, што там уклалі ледзь не $1 мільярд, не памятаю ўжо хто, Элі Лілі, по-моему, там называецца гэтая кампанія. Карце, яны ўкладваюць грошы у AI дапаможніка, які будзе ім дапамагаць вынаходзіць новыя лекі. Гэта файна. Ну, калі гэта працуе, гэта супер. Калі гэта будзе паскараць, паляпшаць працэс, ну, гэта круто, гэта таго варта. Вось, але тое, што аператыўку набыць нельга, гэта вельмі сумна, бо, блін. Ну, вось, у мяне нармалёвы комп, ён як бы цягне ўсё, што мне трэба, робіць. Ну, раптам што? Што мне рабіць? Хаця ў маім выпадку яшчэ не так страшна, бо ў мяне DDR4 стаіць. DDR4, насколько я ведаю, не настолькі. А я сяджу з старым MacBook'ом 2019 года ці 2020 года на Core i9. У мяне 32 ГБ аператыўкі, але ён уже такі даволі старэнькі. Я вось не ведаю, што зараз рабіць, таму што я кожны раз, калі іду ў краму, я бачу кожны раз тое, што усе кошты выраслі прыблізна на 10-15%. І яны вось так вот бачу, ну ладно, не на 10-15, но на 5-7. Але вось кожны раз, калі ты прыходзіш, ты бачыш плюс 5% да коштаў ноутбукаў. І гэта, канешне, вельмі пужае, таму што... Калі я купляў вось гэтую вось лямпу, на ёй было на коробцы напісана AI-driven development. Ну, слухай, зараз же AI, гэта такая тэма, якая... Типу, вось ты нібыта ўбудоўваеш AI, і твой прадукт пачынае каштаваць даражэй. Вось гэта прыблізна тое ж самае, што было з блокчейнам, тое ж самае, што было з чым яшчэ, з інтэрнэтам калісьці.
Раней прадукты каштавалі сапраўды дорага, калі у іх быў убудаваная магчымасць выйсця ў сеціва. Навошта гэта кожнаму прадукту, гэта, канешне, не зразумела, але вось факт ёсць факт. Да і агулам, тыпу, калі глядзець на рынак аператывы, у якім стане мы ўваходзім у 2026, памяць стала, тыпу, не вось проста звычайна, гэта вось сапраўдны стратэгічны рэсурс, таму што ёсць яшчэ. Як раней, калі збіралі ПК, спачатку вызначаліся з відзюхай, і вакол відзюхі будавалі ўсё астатняе, то цяпер трэба ўлічваць і відзюху, і колькі ў цябе будзе каштаваць планачка памяці. І хутчэй за ўсё ў гэтым годзе яшчэ пачнуць каштаваць даражэй працэсары і блокі сілкавання. Я не памятаю, што ўжо танела, тыпу, мне нехто ў чаце сказаў, тыпу, ой, вось у мяне там нейкая паслуга для мяне падтанела. Ну, там, у чаловай суполцы я такі, ну, а для мяне не. Я не памятаю такого. Рада за вас. Карацей, просто так. Тут гэта ж ўсё праходзіць, вось гэты дэфіцыт на фоне максімальнага папілу бабла ад Google, Apple, Microsoft, OpenAI, Nvidia і вось такіх кампаній. Таму што яны зараз адзін у аднаго укладаюць безумныя грошы, у іх растуць акцыі, у іх нібыта расце прыбытковасць, але не расце, тыпу, эканоміка не так працуе, OpenAI ты же працуе, яны толькі за 2025 нагенеравалі мінус 8 мільярдаў з свайго абароту. А ў 27-м яны згенеруюць мінус 40 мільярдаў, і як яны будуць гэта пакрываць, гэта, канешне, вельмі вялікае пытанне. Яны перакладаюць сабе грошы з кішэні ў кішэню за конт таго, што вось умоўна OpenAI зараз будуе, напрыклад, дата-цэнтр. Яны арэндуюць на 99 год пад яго месца, тыпу землю, і пасля гэтага ідуць дамаўляцца з кімсьці, хто ім будуе гэты дата-цэнтр. Потым яны дамаўляюцца з тым, хто будзе забяспечваць яго энергіяй, у іх таксама растуць кошты, і дамаўляюцца з тым, дзе яны будуць набываць памяць, SSD-шнікі і гэтак далей, і гэтак далей. Гэта і ім закон гэтага растуць кошты. Там, напрыклад, яны дамаўляюцца з Nvidia на паскаральнікі H100, якія будуць стаяць у гэтым дата-цэнтры, і умоўна з чувакамі, якую трымаюць атамную энергастанцыю. І ў выніку іх атрымліваецца аграменны праект, які каштуе сотні мільярдаў, які павінен прынесці грошы, але гэты праект яшчэ ў дэвелопменце пачнецца пасля 2030 года. То бок, акцыі выраслі зараз, а праекта існуе толькі на бумазе, на паперы. Вось, і гэта, ну, тыпу, гэта класічнае раздуванне рынку, класічнае раздуванне эканомікі, і гэта стварае пузыр, які, канешне, потым праз год ці два даволі моцна нас ёбне па твару. Усіх. Нас звычайных карыстальнікаў. Вось у Microsoft праблем не будзе. Што? Гэта не Сергей Бесараб казаў пра AI? Гэта тейк, ён зараз агульны. Для ўсіх. По-моему, Сергей Бесараб. Я чытаў нейкі артыкул, казаў, што ой, калі лопне гэты пузыр, то нас чакае стагнацыя такая, што будзе балюча проста усяму зямному шараку. Ну, так. Вось. Канешне, моцная праблема. А ведаеш, куды грошы не ўкладаюць? У сервіс друкарнік.app. Гэта натыўная рэклама. Карацей, з'явіўся новы сервіс, калі хто не ведае. Сервіс праверкі, ну, як сказаць, арфаграфіі, і не толькі друкарнік.app. Для чаго? Як піша стваральнік? Дайце мне, калі ласка, зараз адкрыць мае нататкі, і я проста нават прачытаю, навошта гэты сервіс быў створаны. Гэта як бы спелчекер. У іншых спелчекерах не хапала функцыяналу, а ён хацеў, каб былі і хуткія падказкі, і формы іншых слоў, усё адразу. Дарэчы, там яшчэ працуе злы моўны бот у гэтым спелчекеры, які можа табе падказаць, чаму гэта так пісаць або казаць няправільна.
вельмі файная і цікавая рэч, ён даволі таксічны, мне гэта падабаецца. Вось, сервіс створаны для тых, хто хоча пісаць без памылак і пры гэтым не хоча лазіць па кожнае слова ў слоўнік. Вось. Я прапаную пакінуць спасылачку на гэты сервіс. Вот, Так, хто вядома. хоча, то калі ласка заходзьце. Там можна і аддзячыць стваральнікам гэтага спелчекера. Дарэчы, хто ведае, як перакласці на беларускую спелчекер, то пакідайце варыянты ў каментарыях. Ты, бля, як заўжды будзе якая-небудзь праграма. Ну, нас як у аплікацыя... У нас усё што зараз праграма. у нас увесь тэхнічны слоўнік зараз утыканы словамі праграма. Вот як перакласці лаунчер? Запускальная праграма. Ну, запускальнік. Запускальнік. Ну, Ну, па суті, афіцыйна так. афіцыйна то там усё ж такі ёсць слова праграма, я пра гэта кажу. Таму вось мяне зараз 100% палічаць гаўнаедам за гэта, але слова аплікацыя існуе і даволі добра падыходзіць. Мне таксама апка падабаецца. Я стараюся казаць не аплікацыя, а апка. Апка, я таксама. Ну, Ну, гэта як просто бы- у мяне праз працу просто таму што на Мы ж не працы кажам заўжды апка. апка. Ну так, кожная апка гэта мабільная праграма. Так. Ну, карацей, Трэц таксама нагадала, там кожны дзень нейкі мовасрач з'яўляецца, нельга казаць янтарны, яны вось зараз сраліся, што янтарны гэта не па-беларуску трэба казаць бурштынавы, нягледзячы на тое, што янтарны ёсць у слоўніках і гэтак далей. Ну, карацей, да. Калі хочаш триггернуць беларуса, то напішы што-небудзь. Гэта ўсё вельмі нагадвае пра тое, што вось існуе нейкая вось гэта літаратурная норма, але звычайны чалавек, які размаўляе, ён ніколі не карыстаецца літаратурнай нормай, таму што ён размаўляе, як размаўляе, яму нармальна. Ну так. Всё яшчэ лічу гаўнаедствам. Не, літаратурная як норма мусіць быць. Павінна у любым выпадку, але там казаць чалавеку, якой халеры ты не пішаш у Трэце свае пасты па літаратурнай норме, но за гэтым Ну гэта ж база, ну гэта конечно. база. На гэтым і будуецца інтэрнэт. Вось. Так што вось, наконт друкарніка, все, што хацеў, то сказаў. Ідём далей. Дзякуй за вашу увагу. Далей давай з тобой абмяркуем залаты глобус. Мы з табой крыху, я не ведаю, ці глядзеў ты, ці як-небудзь сачыў. Самае галоўнае з гэтага залатога глобуса мы зараз будзем з табой размаўляць не пра намінацыі крыху пасля, але мы паразмаўляем пра самае галоўнае гэта Леонардо Ді Капрыа. Чаму гэта самае галоўнае, патлумач? Таму што столькі медыа шуму ніводны фільм не прызвёў. Ну, тыпу, намінацыя на залаты глобус. Ну, тыпу, Кей-поп Демон Хантерс атрымала залаты глобус. А вось тут Леонардо Ді Капрыа прышпільна размаўляе, таму што паказаў сабе як сапраўдны актор, ён вось вельмі у жывой размове. Я не ведаю, ці бачылі вы гэта відэа, зараз паспрабую яго знайсці. І відосы з гэтым набіраюць нейкія дзікія прагляды у сацыяльных сетках, таму што там сотні мільёнаў у тыктоке з таго, як Леонардо Ді Капрыа ўгарае. І ён у гэты момант нібыта не ведае, што чаму ўсё завісла. Ён нібыта не ведае, што яго здымаюць камеры, але магчыма і ведае, таму што гэта ўсё было паказана ў час таго, калі ішоў перарыў на рэкламу. Вось. І у якім метасусвеце мы знаходзімся, калі у нас самы галоўны гэта трендмейкер і ньюсмейкер з залатога глобуса, гэта не нейкі фільм а гэта вось мем, просто літаральны мем, дзе чувак просто прышпільна адкрывае рот. Вось тое, што цікава людзям. Што гэта намінацыя? Давайте лепей паразмаўляем, абмяркуем, што ж ён мог там така эмацыйна абмяркоўваць. Мне больш спадабаўся наступны мем падчас, дзе
не памятаю, нейкая акторка ідзе міма яго, то бок ён сядзіць як бы за столікам, і міма яго праходзіць акторка і надпіс, і крыху там, ведаеш, ён вось так сядзіць, і яна ідзе вось так вось, і он такі, ой, просто локаць прыбраў, каб не перашкаджаць. Вось, і надпіс тыпу Леонардо Ди Капрыо, калі міма яго праходзіць дзяўчына, якая старэйшая за 25 гадоў. Ой. Мне вось гэта вельмі спадабалася. Гэта добра. Такі гумар мы ухваляем. Галоўным пераможцам стаў Хамнет, даволі сур'ёзная такая эмацыйная драма. Я яе, честно кажучы, не глядзеў, таму што я адразу пайшоў у іншы фільм. Яна залетела прышпільна тое, што Хамнет залетеў не столькі крытыкам, а сколькі просто звычайным карыстачам, якія даволі моцна ацэнілі гэтае кіно і на умоўным метакрытыкі нармальна ўсё, і ўсё нармальна па сацыяльных сетках. Але як толькі я зараз бачу фразу сур'ёзная эмацыйная драма, для мяне гэты фільм адразу такі нахер. Я не хачу максімальна. Мне вось, калі ласачка, вось якую-небудзь чэрнь накшталт гэтага голага пісталету можна, таму што вельмі затрахалася перажываць праз гэта ўсё. Я вырашыў паглядзець One Battle After Another. Гэта таксама фільм з як яго клічуць, што пра яго размаўлялі. Леонардо Ди Капрыо у галоўнай ролі. Вось, дарэчы, не ў галоўнай ролі давайце глядзець. Галоўна, там даволі незразумела, таму што у нейкай частцы фільма галоўную ролю займае ягоная жонка, якая вось пра усё гэтае супраціўленне, якая такая, як гэта правільна называецца, дамінантная, божух, забыў, як у БДСМ называюць, містрас, вось, яна вельмі падобная да яе. І фільм будуецца на тым, што яна падчыняе сабе сексуалізаваны людзей і просто гэта з пісталетам займаецца з імі сексам, з пісталетам каля галавы. Вось, а яены муж Леонардо Ди Капрыо, ён уже такі, яму ўжо ўсё гэта затрахала, ён хоча сям'ю, дзяцей, а яны там усё рэвалюцыю пачынаюць. Кароч, не магу сказаць, што гэта рэальна добрае кіно, вось якое там трэба паглядзець на ўзроўні Ваўка з Уолл-стрыт ці нешта такое, якім здымаўся Леонардо Ди Капрыо, але крыху прыбіць час просто вось пад нешта. Вось гэта нармальнае кіно пад тое, каб пахаваць. Вось. Ад мяне залаты глобус атрымлівае дакладна гэтае кіно. Яшчэ вялікім феноменам гэта быў K-pop Demon Hunters, пра якога, мне здаецца, ўжо не казаў толькі лінівы. Я паглядзеў. Я таксама. Але мы будзем яго абмяркоўваць. Мы яго не будзем абмяркоўваць, таму што, па-першае, мы яго ўжо абмяркоўвалі тут, па-другое, гэта новая медыа-франшыза Netflix, якую ўвесь наступны год мы будзем бачыць шмат дзе, па яму ўжо здымаецца серыял, па яму здымаецца наступнае кіно, па яму здымаецца міні-серыял, і яны ўжо выпусцілі музыку ў выглядзе альбома. Гэта будзе віртуальны гурт, які таксама будзе выступаць, плюс яны ўжо у Паўднёвай Карэі заключылі дамову з кампаніяй, якая займаецца галаграфічнымі выступленнямі, каб даваць жывыя канцэрты. То бок там я не ведаю, як гэта будзе, але жывыя галаграфічныя канцэрты. Так, то бок па гэтаму ўсяму там будуць за кулісамі нейкія дзяўчыны, якія будуць спяваць гэта жывымі галасамі, каб было адчуванне, што гэта ўсё ж такі канцэрт, але пры гэтым будуць галаграмы. Ой, якая хуйня. Мне гэта вельмі моцна нагадвае, гэта ж усё, для мяне дакладна пачалося. Калі ты сачыў калі-небудзь за Лігай легенд, у іх быў момант, дзе яны там у 19-18 годзе выпускалі віртуальны гурт пад назвай KDA. І вось гэта быў дакладны кей-поп пра Лігу легенд.
Вось і яно даволі моцна выстреліла ў свой момант, і зараз вось гэта ідэя, якая уведзена ў абсалют. K-pop Demon Hunters гэта для мяне вось проста вось штука разлічаная вось выключна на стрымінг, на інтэрнэт-аўдыторыю, якая не пра кінапраект, не пра кінатэатр і не пра тое, што у гэтым сапраўды ёсць, ведаеш, нешта глыбокае, што можна паглядзець. Гэта вось на падлеткаў 13 гадоў, 12 гадоў, вось такое. Таму неяк так. Ну, слухай, ёсць попыт, чаму б не гэта самае? Ці што, кідайцеся ў мяне брудным адзеннем за гэтае меркаванне. Вось, таму зараз вось увесь залаты глобус, ён прайшоў вось больш праз логіку інтэрнэта. Таму што галоўны фільм, ён атрымаў поспех усё ж такі. Добра, што ён атрымаў у звычайных гледачоў у інтэрнэце, але не добра, што гэтае кіно, якое разлічана на сур'ёзны кінапракатны паказ, доўгі, ці там ездзіць шмат. Кароче, гэта не фестывальнае кіно, я пра хамны кажу. Яно выглядае як фестывальнае, але ўжо цалкам пабудавана у логіку таго, што яно хутка павінна паказвацца ў інтэрнэце, і кіно зараз перад тым, як пракатацца доўгі час па кінатэатрах, пазбіраць усе награды, а толькі потом выйсці ў хатні пракат, яно зараз будзе праз 2 тыдня пасля выйсця злівацца ў інтэрнэт і ўжо зарабляць там. Таму все, што нас чакае ў 26 і 27, гэта тое, што кінатэатрам будзе яшчэ большая пізда. Я ніколі не любіў кінатэатры, калі шчыра. Сам эксперыенс класны. Ну, звычайна ж ёсць такая штука, што тыя фільмы, тыя намінанты, якія займаюць, ну, атрымоўваюць там нейкія там прызавое месца, аля залаты глобус, гэтак такое, і гэтак далей. Далей яны падабаюцца крытыкам. А звычайнаму гледачу, якому сыскі-пыскі, ну і ладно. Ёсць адчуванне, нібыта раней крыху там той же самы залаты глобус ці Оскар, гэта канцатковая кропка для фільма, а зараз гэта кропка, праз якой фільм наадварот пачынае набіраць хайп. То бок фільм атрымаў залаты глобус, адразу аказаўся ў інтэрнэце, значыць мы яго глядзім. Ці фільм атрымаў там эфект аноры, дарэчы. Фільм атрымаў вельмі моцны хайп праз тое, што ён атрымаў Оскар за галоўную жаночую ролю, і там даволі шмат намінацый было. І тады пачаў хайпіцца і прыносіць грошы, таму што дагэтуль ён працаваў у мінус, яго знялі ў мінус, і маркетинг у яго працаваў у мінус, яны сядзелі ў глыбокай срацы. А вось зараз ён толькі можа прыносіць грошы з хатняга пракату. Таму, здаецца, усё ж такі статуэтка гэта не фінал, а вось толькі трыггер для лічбавага жыцця з фільма на дадзены момант. Які трэба прайсці. Ну вось. Кароче, гэта залаты глобус цяпер пра алгарытм болей, што тыпу мы вось зараз па планах у нас вось тут рэклама пачынаецца фільма, а вось тут мы атрымліваем залаты глобус, тут у нас намінацыя на Оскар, а потым мы адразу ў хатні пракат, і вось тут мы пачынаем зарабляць грошы, а не з кінатэатраў. Хутчэй за вось так будзе цяпер. Ці што, напіхайце нам у каментарах. Магчыма, мы некае вар'яцтва несем тут. Як сказаў Лёша Айце-Барада, насуваем гыкаўцоў. Першы гыкаўскі, як ён заўжды кажа. Мне вельмі падабаецца гэта слово. Яно такое файнае. Гыкаўскі? Ну, гыкаўцы. А, гыкаўцы. Ну, па-хатняму гучыць неяк, ведаеш, вось такое ёсць, нешта ў ім. Домашний. Што яшчэ здарылася? Apple памірылася з Google.
Вось Что мы памірылася? Они ніколі не нормально, у іх усё заўсёды было. Ну, типу, яны, вось ведаеш, яны былі такімі заклятымі спаборнікамі, ну, вось у іх было некае спаборніцтва заўжды паміж Apple і Google. Яны заўжды былі на рынку вельмі канкурэнтам, і яны вельмі моцна давілі на іх вось гэты ціск грошай, і яны былі вымушаныя спаборнічаць. Зараз Apple прыходзіць да Google ужо афіцыйна, яны падпісваюць дамову наконт таго, што у Google будзе ўбудаваны, у Siri будзе ўбудаваны Google Gemini. Гэта ўжо афіцыйна, яны спрабавалі, спачатку яны разглядалі Perplexity, Apple сапраўды разглядала варыянт таго, каб набыць Perplexity. Apple вела размовы з Anthropic наконт гэтага, яны вельмі хутка нікуды не прывялі, таму што гэтая кампанія больш пра іншае, а не пра тое, што трэба Apple. Яны пачалі размаўляць Гуглом, таму што на дадзены момант гэта самы удобны, самы зручны сервіс для таго, каб убудаваць. Па-першае, ён хосціцца на сваёй інфраструктуры, яго не трэба размяшчаць у Гугле. Па-другое, Apple кажа, што нібыта яны будуць вось вельмі уважліва сачыць за персанальнымі данымі карыстальнікаў, і яны нібыта не будуць потрапляць Гуглу, на што я хочу сказаць, ага, верым, таму што вядома, што на ўсіх вашых даных, якія вы будете карыстацца з Siri, калі яна моцна паразумнее, а она моцна паразумнее, калі вось усё будзе так, як гэта зараз малюе Apple, у вас будзе сапраўдны свой сакратар, які будзе працаваць праз Google Gemini, а не тое, што ёсць зараз, што вы можете голасам завесці таймер. Таму што хутчэй за ўсё Siri на дадзены момант выкарыстоўваюць так. Што думаеш? У цябе зараз ёсць iPhone. Ты будзеш карыстацца Siri? Я карыстаўся на пікселе, хотел сказать Siri дапаможнікам, ну нет, там Google дапаможнік быў нейкі, я не памятаю. Ну там яны ў пэўны момант у іх было, як это так, Google дапаможнік, потым Google Lens быў. Ну, карацей, новую версію я карыстаўся. Самае файнае было для мяне тое, што яна разумела беларускую мову. Я мог по-беларуску ёй нешта сказаць, яна мне адказвала як бы там або на расійскай, або на украінскай магла чамусь, ну на беларускай менавіта як голасам яна не магла мне адказаць. Google Gemini, дарэчы, Google Gemini працуе з беларускай мовай. Вельмі файна. Ну нормально. Вельмі файна. Не сказаць, што вельмі файна, нормально. Нормально. Ну я параўноўваю, напрыклад, з Perplexity, я в основном для пошуку зараз карыстаюся Perplexity. Вось. І ну ён все ж таки дрэннавата там Perplexity так. Па-беларуску. Але ChatGPT 5.2 вельмі выдатна. Вось окей, таксама выдатна не сказаць, што вельмі. Там ёсць памылкі, там ён тыпу час ад часу яго бывае раз на 100 гадоў, што ён цягне нейкія украінскія словы, але тыпу вось такой Siri я магу пакарыстацца, мне здаецца. Вось, і я таксама, тыпу, я не магу сказаць, што я увогуле шмат карыстаюся галасавым дапаможнікам, не. Я ўвогуле не шмат карыстаюся функцыяй галасавога ўводу ў шыі. Ну, і тое, вось. Мне, ведаеш, вось, для маіх патрэб, што было б круто, каб я мог надыктаваць тэкст і адправіць тэкстам. Ну, тыпу, не надыктаваць галасавуху. Звычайна у клаву ўбудавана гэтая функцыя. Лёша, гэта вельмі даўно працуе, але працуе яно з украінскай, з расійскай, з англійскай, з польскай, з нямецкай, ведаеш, не з беларускай. Я гледзячы на тое, што Google для беларускай мовы ён яе інтэгруе вельмі нармальна. Але вось як бы ёсць прабелы. І файна, калі гэта калаба будзе у бок беларускамоўных людзей, ну так на нашу карысць. Gemini крутая штука, мне падабаецца. Мне падабаецца, як працуе, гэтым можна карыстацца, гэтым зручна карыстацца. Калі яны нарэшце зробяць што-небудзь, калі Apple зробіць нешта накшталт Circle to Search, потому что сёння яно як бы і ёсць, але там, ведаеш, трэба дадатковае. Што скажаш? Да, шуміць усё зноў. Ага. Не, у мяне нормально. Вось. Не, я не чую.
Я себе пачаў чуць на секунду, а потым знікла. Ну ладно. Ты мне просто размаўляеш як Optimus Prime. Не, я не чую. Вось, карцей, калі яны крышачку вось зробяць хаця б не горш, як зараз гэта працуе там на той же Circle to Search, то в прынцыпе будзе файна. Чаму не? Даволі цікава. Я просто кажу Circle to Search, зараз я скончу думку. Я просто кажу, што Circle to Search, бо я гэтым вельмі актыўна карыстаўся, вось на андроіде, і яно на ўсіх андроідах працуе, і яно працуе, бляха, аднолькава добра на ўсіх андроідах. І гэта файна. Вось. І калі нарэшце яны дойдуць да таго, што яны зробяць універсальны жест назад, свайп назад ва ўсіх аплікацыях, як это зроблена на андроіде, бляха, нарэшце гэта можна будзе карыстацца. Так што вось. Як просто хутка Apple, яны вось тое, што яны падпісалі дамову зараз з Гуглом, гэта ж сведчыць аб тым, што яны ўжо ўрэшце згадзіліся з тым, што як кампанія, якая была заўжды на хвалі інавацый, яны гэтую інавацыю цалкам прасралі. Apple AI гэта просто нейкая, не магу сказаць фікцыя, у яго ёсць нейкія функцыі, яны працуюць даволі кепска, але вось Apple павінны ісці на стратэгічнае партнёрства, а не будаваць сервіс свой. Але як па мне, гэта даволі моцна кажа пра тое, што зараз тэхналагічныя гіганты будуць павінны аб'ядноўвацца для таго, каб будаваць буйныя новыя сервісы, асабліва ў Што? Як у меме, Ebitis. Так. Таму што ў іх просто банальна не будзе хапаць грошай, магчымасцей і гэтак далей для таго, каб будаваць сапраўды буйныя шыі сервісы. Я крыху хвалююся, калі я чую, што ў Apple можа не хапіць грошай. Я такі, боже мой, пра якія ж сумы там увогуле тады вядзецца гаворка. Насамрэч так, чым вынаходзіць ровар, лепей як бы дамовіцца з роварнай кампаніяй і прадаваць сервіс, які нармальна працуе. То бок для карыстальніка файна. Нормальны. Вось. Так, нормально. Але тое, што Apple, конечно, просралі гэтую гонку. Не знаю. Я не так карыстаюся просто штучным інтэлектам і нейрасеткамі сёння. Я балаваўся з нанай-бананай. Мне падчас навагодніх і калядных канікул, так бы мовіць. Я зрабіў сябе з вось такога. Гэта так файна атрымалася. Я такі, плюс 15. Не, там не 15 было, там было рылі-рылі, добра, можа потом дашлю фоточку. Я даслаў бацькам, думаў, што яны павераць, але яны не павяліся, сказалі, неправда, ты заўсёды быў фікстом. Я такі, ладно. Мы можем, дарэчы, на вокладку гэта ўзяць цябе і мяне, зрабіць тлустымі. Можна. Вось куды ўся DDR5 пайшла. Каб нас рабіць тлустымі. Потым што яшчэ? Я карыстаюся Perplexity, я забіндзіў сабе праз шорткат вось сюды ёсць кнопка дадатковая. У мяне няма, таму што у мяне iPhone 14. Не той, каб вельмі патрэбны, просто крыху зручней. Карацей, я забіндзіў Perplexity, карыстаюся Perplexity, як я мусіў бы карыстацца Гуглом, калі б ён працаваў як нармальная пошукавая сістэма. Тому я там шукаю інфармацыю. Я цалкам шукаю нешта ў інтэрнэце толькі праз Perplexity. Я ўжо не ведаю, я месяцаў 8 не заходзіў у Google. Таму што немагчыма. Мне трэба было знайсці некаторыя падказкі, там як карыстацца рыперам, напрыклад. Я не мог знайсці, там як мне наладзіць тое і тое. Я спачатку пайшоў у Google, гэта было год, напрыклад, назад. Я пайшоў у Google, я мне выдаў спасылкі на нейкія там YouTube-відэа, на форумы, ідзі сам, шукай гэту інфармацыю. І я не знайшоў. Я іду ў Perplexity, і ён мне просто вось з аднаго майго запыта выдае ўсё, што мне трэба, сцісла, дасціпна, карацей, на нармальнай мове, нармальна мне скажы, што трэба. Вось, пакрокавую інструкцыю, всё.
Я такі, ну блин, ну гэта ж файна, гэта тое, што мусіў зрабіць Google яшчэ 15 гадоў таму, калі ён пазіцыянаваў сябе як пошукавая сістэма ў інтэрнэце. Да, факт. Просто гэта нашмат зручней, калі ты просто банальна атрымліваеш, табе не трэба хадзіць трэба, вядома, іх пераправяраць, таму што ён можа выдумваць некаторую інфармацыю, але калі ты шукаеш інфармацыю, напрыклад, як сабраць канапу ці... Вось у мяне учора была такая тэма, у мяне ёсць браўнаўская брытва, якая ў мяне ўжо год 8. Яе прыйшоў час просто замовіць нейкія дэталі, абслужыць, смазаць яе, так, смазаць яе, гэтак далей. І вось на ёй зацёрліся цалкам усе надпісы, таму што, бляха, банальна шмат год. І я выкарыстоўваю Perplexity, каб зразумець, яны просто зараз ёсць іншыя мадэлі, але выглядае яно літаральна так жа. І вось я спрабаваў знайсці адказ, дзе купіць гэтыя запчасткі, якога менавіта тыпу яны павінны быць, і гэтак далей. Раней бы я на гэта, мне здаецца, гадзіны 2 забіў праз тое, што я просто бы поўзаў по гуглу і спрабаваў бы зразумець, дзе які гэтыя. Так я гэта зрабіў за хвіліну, знайшоў на Аліку ўсё для таго, каб замовіць, закінуў сабе ў карзіну і забыў пра гэта. Вось калі б я захацеў, я б мог яшчэ праз Perplexity гэта набыць сабе на дом без праблем. Таму нашмат зручней, нібыта, чым усё, што я сустрашаў. То бок атрымоўваецца наступнае. Праз тое, што нам стала нязручна карыстацца зручным для нас сервісам, з'явіліся іншыя. Так. Цяпер мы карыстаемся імі. Хаця здавалася б, Google у плане пошука гэта настолькі стандарт. Мне вось цікава, вось як сябе адчуваюць іншыя кампаніі, накшталт, ведаеш, Yahoo ці Яндекса, які пошук... Так, у якіх пошук таксама. Bing гэта заўжды, ведаеш, быў ты хлопец з задняй парты, які вось крыповы, з ім ніхто нікому... Bing заўжды быў такім. Як гэта, памятаеш, вось яшчэ такі Рамблер быў расійскі, вось таксама. Рамблер, я памятаю іх... Пошук Mail.ru. Я памятаю, што я калі быў маленькі, Рамблер быў самы зручны, таму што ў ім заўжды было нашмат хутчэй знайсці порно. Цікава. Калісьці пошукавікі годзе ў 2007-2008 пачалі вельмі моцна рэзаць порно-выдачу, і там па ключавых словах яно не выдавала, а ён якраз такі выдаваў. Лёша, а Рамблер то жывы дагэтуль? Сур'ёзна? Так, Рамблер, прабачце, але Rambler.ru. Так, тут ты нават навіны ёсць. Яны жывы, і пошта тут ёсць. Яны калісьці з Yahoo вельмі моцна партнёрыліся, потым, скажем так, Yahoo сабе перастаў бачыць увогуле стратэгічным партнёрам ва ўсім свеце, і атрымалася так, як атрымалася. У Yahoo таксама ўсё вельмі кепска, але там іх кангламерацыя ўсё яшчэ каштуе $мільёны, сотні мільёнаў $. Я хацеў пагаварыць пра... Яшчэ мы, калі мы тут ужо кажам пра пошук, пра пошук, я ўчора знайшоў навіну, я ж не проста так, я ж рыхтуюся да падкасту. Хоць крышачку трэба нешта разумець, пра што размаўляць. Я знайшоў навіну пра тое, што трафік да Gemini расце з кожным месяцам на некалькі дзесяткаў %. Да, і хутчэй за ўсё абгоніць запросы ChatGPT. Так, менавіта пра... Мы, здаецца, аднолькава чытаем, так? Не, я просто, мне здаецца, просто ці ты мне, можа, кідаў свае шоу-ноты? Напэўна, вось. Там было крыху дэталей у тым, што, як вымяраецца гэты трафік. Колькасць веб... колькасць запытаў, не проста нейкі там трафік. Але... Мне падаецца, што гэта статыстыка не тое, каб вельмі дакладная. Чаму? Таму што Gemini запусцілі нана-банану, і ўсе палезлі лезці менавіта ў Gemini, генерыць сябе тлустымі, як гэта зрабіў я. Ці худымі. І гэта таксама ўлічваецца. І гэта бесплатна.
Ну, типу, там можна генерыць, я не ведаю. Я сядзеў некалькі дзясяткаў хвілін просто там генерыў, і ён такі, давай мне яшчэ, давай мне яшчэ, давай мне яшчэ. Я такі, все, мне уже задрал. То бок, магчыма, гэта, ну, толькі для нейкіх забаўных, з нейкіх, ну, прычын, каб пазабавіцца. Наколькі там сапраўды асэнсаваных запытаў, так бы мовіць, так? Там, для працы, для нейкіх там рэсурчаў і так далей, я не ведаю. Ну, Gemini на дадзены момант сапраўды сур'ёзны канкурэнт. Сапраўды сур'ёзны канкурэнт, які паказвае, што ён можа не тое, каб не горш, ён можа лепей. Вось у гэтым фішка. Для Мне мяне. цікава, Сэм Альтман там яшчэ у LinkedIn, ведаеш, інжынерам не піша. Типу, можа вы да нас прыйдзеце? Канешне, піша. Канешне. Чаму мне не піша? Таму што ты не гуглоўскі інжынер, які распрацоўвае AI. Эх, блин, а я думаў, паўсюль ёсць нейкія нюансы. Я яшчэ ведаю, што хацеў паныць, бо ныць я люблю, пра кампанію Samsung і Trifold. Ёсць Samsung Fold, а ёсць Samsung Trifold. Ён выйшаў не так даўно. Вельмі незразумелая для мяне рэч. Вельмі не... Так, па-першае гэта, па-другое, я паглядзеў агляд ад рэальнага карыстальніка. Ёсць такі беларускі блогер, на жаль, на расійскай, але ну што маем. Ён тэх-агляды робіць, Павел Хмурчык. Ён вось на гэтым тыдні выпусціў відос агляд Samsung Trifold. Угадайце, колькі каштуе Trifold. Trifold гэта калі вось раз і яшчэ раз. Ну, тут, то бок, як бы два фолд. Але такая вось здаровая хрень. Ну, типу, яго 3 часткі там ёсць, атрымліваецца. Ну так, ён складаецца з трох тэлефонаў, з 3 Samsungаў. Ну і адпаведна каштуе ён таксама як 3 Samsung Ultra. Вельмі шмат карці. До $5000 даходзіць кошт гэтага, дасягае кошт гэтага тэлефона. Простое, што набыць яго не так проста, заказаць яго не так проста, і кожны барыга ў ланцужку бярэ свой адсотак. Так-то ён каштуе ад $2500, мінімальная версія крыху вышэй, ну і там праз бла-бла-бла можа расці канчатковая цана яшчэ больш. Максімальна незразумела для мяне хрень. Я ўвогуле не разумею людзей, якія карыстаюцца фолдамі. Мой сябар карыстаўся фолдам, там 4-м, калі я не памыляюся. Гэта прыкольная штука, але вось гэтая вось лажбінка, яна мяне вар'юе. Яна мяне настолькі... Я не разумею, ну, тыпу... Ну, не, насамрэч, гэта круто. Ты можаш зрабіць з звычайнай мабілы планшета, потым, калі табе хочацца, ты можаш яшчэ больш раскласці. Пытанне на што? Просто тут у гэтым ёсць праблема, як для мяне, бо гэта будзе планшет на андроідзе. А планшеты на андроідзе гэта, ну, вельмі проста такое сабе. Прям, ну, яны не адаптаваныя пад іх, пад кожны трэба рабіць свае, тыпу, адаптацыю сваіх аплікацый. Гэтым не займаюцца распрацоўшчыкі. Гэтым нават сам Samsung свае стандартныя аплікацыі не ўсе адаптуе пад гэта ўсё. Таму вельмі складана, тыпу, ты набываеш планшет і зараз і проста атрымліваеш вельмі сыры прадукт у плане праграмна. Яны гэта робяць серыйна, калі што. То бок яны паверылі ў гэты прадукт, паверылі то, што мае сэнс укладацца ў распрацоўку, у падтрымку. Давайте не будзем забываць, што кожны апдейт таксама каштуе грошай. Факт. Софтверны. Для такіх вось планшетафонаў. І, блин, ну ён важыць больш за 300 грам. Ну ты уяўляеш сабе вось так вось узяць і 300 грам, каб табе у складзеным выглядзе ціснулі на мізінец. Бо мы ўсе трымаем мабілу, у асноўным мізінчка. Я таксама. Ну, мяне нават 300 грам! У мяне нават на мізінцах вось з гэтага боку пачала грубець скура за закон таго, што ў мяне заўжды тут тэлефон на ім стаіць.
Ну так ты возьми себе базовую версию. Каштуе. Так у меня базовый iPhone. Каштуе важить. У меня базовый iPhone. У тебя Pro Max. Нет, у меня iPhone 14 Plus. Это базовый iPhone, але великий. Плюс. Так. Пробачьте. Мне просто вельмі моцна нормально. Мне падабаюцца лапаты, таму што мне зручна, таму што тыпу далоні у мяне не маленькага памера зусім. Ну таму... так, табе так. А у меня наадварот лапа маленькая, і я вось мне нават у меня быў 6 піксель, ён 6,5 дюймаў. Мне ўжо было не вельмі зручна, ён у мяне бывала, што і падаў нармальна, толькі простое, што у меня маленькія далоні. І я такі, 6,3 гэта мой максімум. І выйшаў гэты самы новая лінейка айфонаў, пікселей 6,7, 6,9, я такі, гэта все міма. Першае дорага, па-другое, тыпу. Слухай, я спрабаваў карыстацца, ну, тыпу, просто трымаць у руках айфоны міні, вось гэтыя, якія выходзілі. І, ну, канешне, гэта, бляха, максімальна несур'ёзна для мяне. Мне падаецца, для цябе гэта былі, ведаеш, як пейджеры, такі, просто глянуць на паведамленне і потым узяць нармальны дэвайс і адказаць яго. Так, ну, слухай, так не тое, што я гігант, тыпу, мой там узрост 1,87 м. І, тыпу, ну, далоні у мяне прапарцыянальная, я не зусім вялікі. Пры гэтым, вось, нават такія тэлефоны, но яны камічна ўжо ў руках глядзяцца. Я, конечно, вспоминаю, як я карыстаўся айфоном 3G, і он здавалася, што это лопата просто. Так, былі моманты, ведаеш, калі гэта андроіды развіваліся вельмі моцна, там, у 10-х, так, і дыяганаль. Фаблеты былі, памятаеш, былі гэта фаблеты. Вось. Што? Фаблеты былі такія, гэта была вельмі кароткая з'ява, гэта таблет і фоун разам, фаблет, тыпу. Па сутнасці, сённяшнія, 6,9 гэта і ёсць фаблет. Ну так. Для мяне. Мяне нават... 7,3 это ўжо... Некаторы час у мяне быў тэлефон ад Asusа, такі, тыпу, вось дакладна фаблет. 7 цэляў. Вось, і гэта было тут, вось так трэба было яго трымаць каля вуха. Гэта было немагчыма, я яго скінуў праз 2 тыдні. Вось, карацей, я думаю, што калі не памыляюся, што ў гэтым годзе таксама будзе нешта ад Apple фолдаўскае прадстаўлена. Ну, ці ў гэтым, ці ў наступным. Яны ўжо прэзентавалі свой iPhone Air, то бок мы прыблізна разумеем, якое гэта будзе таўшчыні. Таму да. Паглядзім. Каштаваць оно дакладна будзе не меней, чым Samsung 3 Fold, таксама 2,5 будзе. Можа быць, камусьці гэта і спатрэбіцца. Так што донатируйте баблос, мы купім і зробім агляд. Яны ж зараз хочуць версію Е прапампоўваць, вось выйдзе 17 ці 18, я ўжо заблытаўся, якая. 17 зараз. Вось, і тыпу, ну, тады атрымаецца выйдзе 18 Е, і яны кажуць па адлівах, што ён будзе каштаваць ад 599 до 699, то бок сапраўды танная для айфона мадэль. Вось на працэсары А19. І яна будзе з сучасным дызайнам, але з экранам на 60 Гц. Таму, магчыма, мне здаецца, гэта болей рэвалюцыю для айфона просто болей грошай прынясе, нібыта чым нейкая фолд-версія, таму што я не разумею, навошта мне Fold iPhone, калі ў мяне ёсць iPad стары. Вось у мяне ёсць стары iPad 10.2, якому ўжо год пад сраку, тыпу 7 ці нешта накшталт таго. І ён да сіх жывы, я на ім кожны дзень чытаю коміксы і гляджу ютубчык сидячы на кібеле. Гэта файна. У мяне так, рукі чэшуцца, шкрабуцца, купіць сабе нейкія... iPad? Справа ў тым, што ў мяне быў iPad. Air таксама нейкага году, я ўжо не памятаю. Для працы трэба было. Ну, ён амаль бессэнсоўны. Тэставаў. Вось. І адзінае, што я на ім рабіў, гэта я гартаў 9 гэг і ютубчык. Інсту яшчэ.
Все. Яшчэ калі чытаеш кніжкі зручна, калі чытаеш коміксы зручна, і калі глядзіш порно зручна. Усё. Не, ну я не такі. Я таким не займаўся. Вось. Ну, тыпу, я такі, не ведаю. Фільмы я гляджу, я наўмысна купіў сабе вялікі тэлевізор, каб глядзець на вялікім экране, ведаеш. А для ўсяго астатняга ёсць тэлефон. Мы гэтым зараз і будзем займацца, як падкаст дапішам, во. Во, файна. Так, яшчэ вельмі хуценька. Ну, крацей, Samsung Trifold файна, але навошта я не разумею. А яны, гэта запускаюць у серыйнае вырабніцтва. А яшчэ хачу паныць пра стаўленне да суна як інструмента творчасці. Чаму? У трэце напхалі гаўна, У мяне ёсць меркаванне наконт гэтага. Дай скончу. Так, гэта файна. Вось, таксама напішыце ў каментары, хто што думае. Бо у мяне, адразу скажу, у мяне няма адназначнага стаўлення. Раскажу чаму. У трэце ёсць чувак, які генерыць музыку праз суна і, накладвае, напэўна, таксама на нейкі там ці то згенераны, ці то абсалютна карацей не звязаны ніяк фон, відэафон, відэашэраг, і кажа: я напісаў песню на беларускай мове. Ацаніце як вам. А там, суна. І яму кажуць, чувак, а што ты напісаў? Ты схадзіў, напісаў тэкст, які не твой тэкст. Якую тебе згенеравала нейрасетка. Так, дзе творчасць? А ён парыруе тым, што гэта ж файна і гэта зроблена. Якая розніца, як гэта зроблена? Я такі, чувак, ты гаўнаед. А потым я задумаўся, а можа ўсё ж такі я гаўнаед? Як ты мяркуеш? Кароч, тут пытанне да таго, што прызнаваць творчасць. У мяне наконт суна такое меркаванне. У суна ёсць вельмі моцныя інструменты для прадакшану музла. Сапраўды ёсць. Вось я беру які-небудзь сэмплер, дзе ён тут у мяне валяе. Не сэнс. Я беру сэмплер, пішу на ім простую мелодыю, проста ў мідзе закідываю гэта ў суна і кажу яму: зрабі мне з гэтага гітарны рыф. Ён мне з гэтага робіць гітарны рыф, я яго закідываю проста у умоўны рэпер, я закідываю Logic Pro і настуківаю барабаны, і ў мяне ўжо ёсць нейкая дэмка, якую я б распрацаваў за 15 хвілін. Для таго, каб мне найсці, у мяне гітары няма, нягледзячы на тое, што я на ёй ўсё яшчэ магу хоць неяк граць. Мне трэба было б знайсці гітар, падлучыцца, запісаць гітару, пасля гэтага апрацаваць гук, свесці ўсё, а толькі потым настучаць барабаны. То бок я выкінуў 5 ітэрацый, каб атрымаць рыф. Вось, у гэтым плане суна неверагодны, таму што ён дакладна з маёй мелодіі можа зрабіць, напрыклад, гітарны рыф. Ці ён можа, напрыклад, з майго сэмпла зрабіць іншы сэмпл, які я утаччу сабе ў прадакшн. Я вось у гэтым плане да гэтага стаўлюся так. Але калі ёсць зараз вельмі шмат шыі гуртоў, якія вось цалкам напішы мне в чат GPT, напішы мне тэкст, пасля гэтага мы закідваем яго ў суна і прапісваем нейкі тег пад музлу. Ты атрымліваеш typical суна песню, якая вось нічым не адрозніваецца ад тых суна песень, якія заўжды граюць. Я гэта творчасцю не лічу, таму што няма унікальнасці. Можна генерировать музло, і оно сапраўды будзе цікавым, але на кожную такую генерацыю аднаго трека сыходзіць далёка не 1 хвіліна прадакшану. Немагчыма зрабіць гэта вось так. Табе трэба разбірацца, як высоўваць адтуль стэмы, табе іх трэба нанова свадзіць, табе іх трэба вычышчаць. То бок усё ж такі ты павінен разумець, як працуе і прадакшн, і ў цябе павінна быць хаця бы мінімальная базавая музычная адукацыя. У плане таго, што ты павінен разумець, што такое акордавая прагрэсія, напрыклад, ці ты можаш перацюніць сабе вакалы самастойна. Вельмі складана. Як
алгарытм, як вось просто нейкі інструмент, які дапамагае музыкам, easy, гэта я разумею. Вось Bring Me The Horizon са сваіх трэкаў праз шыі зрабіла новы альбом з лоу-фаем, і гэты альбом да сіх круціцца у прамым эфіры ў іх на YouTube-канале і прынёс ім ужо за некалькі мільёнаў еўра за гэты момант. Вось у такім плане выкарыстанне во. Я за тое, каб той же YouTube Music, Spotify просто выдзяляў такія трэкі ў асобных. Ну так, вешаў на іх хаця бы плашку, што тыпу згенерыравана штучным інтэлектам. Або пры дапамозе, нават так. Не цалкам, ну Просто... як, ведаеш, выкарыстоўваўся. Усе лоу-файныя плейлісты ў гэтым выпадку просто будуць пазначаныя як згенерыраваныя. Іх там так. Не засталося жывой музыкі. Не засталося ніводнага жывога чалавека, які пісаў бы лоу-фай. Гэта зараз не мае ніякага сэнсу. І так, і я на пачатку, ну то бок, калі з'явілася масавае выкарыстанне суна, я такі, да гаўно, вы ўсё гаўно, музыка, барабаны мусяць пісацца на барабанамі, ведаеш, праз мікрафон, спяваць трэба толькі зараз не адрознеш стэмавыя барабаны, сэмплавыя барабаны ад таго, што запіты немагчыма фізічна. Вось, а потым я такі падумаў, паслухаў, дык гэта ж я гаўнаед. Я гадамі слухаю вось гэта вось ведаеш лоу-файную музыку просто як фоном, якая нагенерана. І я не плююся. Я слухаю транспартну, якая там, ну там чувак не спявае. Транспартна пиздюкі, яны там штосьці ручкамі даробяць, бо там не суна чыстая. Там штосьці яны падкручваюць. Ну тут яны апрацоўваюць, яны генеруюць. Хутчэй за ўсё я паслухаў, калі вы закінулі спасылку, хутчэй за ўсё яны пішуць нейкую вось вот гэтую постпанкаўскую мелодыку, закідваюць яе ў суна, яна ім гэта абгортавае прадакшн трек з вакалам. Так, але, ну, тыпу, яны насамрэч не вельмі шмат працы там робяць над гэта. Яны робяць хутчэй за ўсё нейкую працу. Але там, напрыклад, звесці гэта, у іх кожны трек пад розны ўзровень гучнасці, напрыклад, зроблены. Наконт гэтага не паряцца. Ну, вось. І вакалы ад трека к треку крыху розныя. Там, тыпу, нібыта іншыя выканаўцы час ад часу гэта робяць. Так. А давайте, але, здаецца, напрыканцы 26-го мы цалкам ужо не будзем разумець, дзе суна, а дзе не суна. Вось, знікне эфект вось гэтай злавечай даліны. Вось, я толькі хацеў падвесці. Давайте дамовімся так, што гэта ок, слухаць ок, зарабляць на гэтым ок, але гэта мусіць быць, ну, хоць крыху унікальным. Ну, закінуць тэкст і агарнуць гэта і потым казаць, я напісаў музыку, я напісаў новую песню. Чувак, ты напісаў промпт. Я хачу, каб было... Мне вельмі бракуе, зараз скажу, мне вельмі бракуе Нюрнберга, ну, вось такого, такой стылістыцы музыкі, постпанкаўскай па-беларуску. Вось калі гэта будзе нагенерана файна і праспявана файна, бля, ну, хаця б, ну, можна ну, слухай, ну, транспартну я слухаю. Не з гэтым тэхнічным узроўнем, які існуе зараз. Ну. Але агулам. Нормально. Ну. Кароч, шыі зменіць музыку, але звычайныя музыкі нікуды не сыдуць. Я хачу ведаць, што гэта, ведаеш, кудысьці ўклаліся людзі, якія там арендавалі студыю, заплацілі за прадакшн і гэтак далей, ведаеш? А дзе просто чувак хуяк і ў прадакшн? Ну, вось... Вось такія маркеры пазначэння ў Spotify вешаць, тыпу, гэты чувак зрабіў усё за хвіліну. Ну, час, які быў вытрачаны на напісанне гэтага треку. 20 центаў у суну. Але ж гэта ўсе алгарытмы наконт таго, што згенераваныя, не згенераваныя, гэта ж вельмі лёгка абысці. Таму што, ну, вось нават гэты алгарытмы на дадзены момант працуюць, там вось ёсць алгарытм ад божах, як плейліст Submit рабілі алгарытм, які даследуе. Вось он праз шыі даследуе шыі музыку. І, канешне, гэта даволі цяжка
я бы так сказаў, працуе, і нават там, нягледзячы на тое, што Bandcamp збіраецца выдаліць усе шыі трэкі, мне здаецца, шыі трэкаў там застанецца вельмі шмат. Дзякуй, што былі з намі, яшчэ пачуемся да наступных выпускаў. Вось, данаціруйце баблос, падпірыльнуйце сваё. Ну ладно, уже не мне можна, не нам. Мы пакінем спасылачкі на іншыя сервісы. З вами быў ваш падступны Александр Наступны. Да наступнага падступна наступнага выпуску.